Добрый дзень усім добрым людзям. А гэта, я лічу, амаль лепшае набыццё на базары ў Вільні, у барахолках. Гэта аўстрыйскі, армейскі, горна-егерскі швэдар, які з'яўляецца часткай экіпіроўкі узброеных сіл. Ён вырабляецца і 100% натуральнай поўсці метадам шчыльнай ножкі, так званай спосаб, як гумка, яна так сціскаецца, вельмі таўстая такая, і яна забяспечвае выдатную цеплаізаляцыю і абарону ад ветру, што вельмі добра, таму што суровыя маразы могуць быць у гарах, і яны егеры выкарыстоўваюць такімі швэдарамі. Гэта арыгінальны. У яго, калі паглядзіце, высокі каўнер, то есть можна зашпыліцца і нават свае вушы туды схаваць. І за конт гэтага можна гузікі расшпыліваць і рабіць больш-менш добрую вентыляцыю. Таксама ёсць узмацненне, каб не праціралася ад носкі заплечнікаў альбо якой зброі, экіпіроўкі, плечы не выціраліся, ну і, зразумела, лакаткі. Вось. І тут у меня есть векра-панелька, на якую можна наклейваць сваё імя, а нейкія знакі адрознення. Тут, дарэчы, калісьці быў нейкі Мікула, ім карыстаўся. Вось. І дзякуючы сваёй ізносастойкасці і вось такой вось вязкі ён захоўвае цеплыню нават у намоклым стане. Вось такі цудоўны швэдар я сабе набыў і вельмі задаволены за тыя грошы, якія ён мне каштаваў. Усім усяго найлепшага, цеплыняй, пакуль.